Улетку 2015 года Сергей Михайлович Ясинский стаў галоўным трэнерам клуба Віцебск. Карэнны віцеблянін пагуляў цягам кар'еры за розныя клубы горада Шагала і Быкова, таму добра ведаў, куды ён трапіў. У першым сезоне здолеў уратаваць каманду ад вылету, заняўшы перадапошняе месца. А далей вынікі былі годнымі, асабліва з улікам сціплых магчымасцяў 6 і 8 месца. А сапраўдны цуд здарыўся ў 18-м. 4 месца, драўляныя медалі і чвэрцьфінал Кубка Беларусі. Каманда гуляла ў футбол і наўпрост атрымлівала ад яго асалоду. Выдзяляліся Антон Матвіенка, што перад прыходам у Віцебск разважаў пра завяршэнне кар'еры, але забіў 11 галоў і зрабіў 6 перадач. І нават Кірыл Вергейчык забіў тыя ж 11 галоў. Спачатку 4 месца не давала права згуляць у Еўропе, аднак у Кубку Беларусі Віцебск выйшаў у паўфінал разам з Іслачу. Віцебчукі абгулялі мінскае Дынама, а гарнікі Валкоў. Стала зразумела. Без адносна выніка апошняй гульні Ліга Еўропы прыедзе ў Віцебск, бо Шахцёр ужо трапіў у той жа турнір праз чэмпіянат. А ў выніку паразы Віцебска пуцёўка пяройдзе да 4 месца ў чэмпіянаце, якое якраз летась займела каманда Ясінскага. Віцебск заступіў у хатнім травеньскім фінале пры амаль 8000 заўзятараў Шахцёру 2-0. Але ўжо ў ліпені мусіў пачаць сваю еўрапейскую вандроўку. Супернікам стаў фінскі Копіон Паласеур, скарочана Купс. Бронзавы прызёр чэмпіяната, які даходзіў раней і вышэй 3-го раунда ў Еўрокубках. Перад двубоем у Беларусі панаваў добры настрой. Фінаў не лічылі за сур'ёзную перашкоду, ды меркавалі, што віцебчукі пройдуць далей. Ды і стаўкі на праход каманды з берага Двіны даходзілі да амаль 60% на іх перамогу. Каманда з Менска вылецела ў Хельсінкі, а далей да горада Копія амаль 400 кіламетраў ехала на аўтобусе, не меней 5 гадзін. Віцебляне выйшлі ў краіне Суомі ў наступным складзе: Гушчанка, Скітаў, Золатаў, Карамушка, Хубуція, Чалаў, Пячэнін, Казлоў, Старгародскі, Бандерсан, Фешчук. Фіны з першых хвілін вялі рай на полі з штучным газонам. І хоць у першым тайме гульня была больш-менш роўнай, было заўважна, што ў плане майстэрства гаспадары лепей. Госці ж мелі толькі некалькі падыходаў да чужых варот. У другім тайме фінскія хлопцы прыціснулі віцебскіх мальцаў і двойчы засмуцілі Гушчанка. Спачатку Луіс Мурылью адабраў мяч у Матвіенка, што кепска яго прыняў пасля вынасу і прабіў Гушчанка, ляснуўшы ў бліжні кут. Мальцы спрабавалі нешта ствараць, але праз чортавы тузін мінут Мурылью пасля хуткай контратакі жоўта-чорных мусіў рабіць дубль, але трапіў у штангу. На дабіванні быў першы бразільскі нападнік Лукас Ранхель. 2-0, і гаспадары займелі сур'ёзную перавагу. Госці мелі свае шанцы, але не забілі. Фіны зрэшты заслужылі на перамогу, бо беларусы сапраўды часам выглядалі як таполі на полі. Тым не менш, футбалісты і трэнер былі перакананы, што змогуць пераламіць ход двубоя ў хатняй гульні. І на тое былі падставы. Нягледзячы на шалёную залеву, што ішла з самага ранку, гульню наведала амаль 5000 чалавек. Дарэчы, у наступным раўндзе пераможцаў чакала польская легія. Першы хвілін Віцебск удала ціснуў на іншаземных гасцёў, а ў сярэдзіне першай паловы адну з атак скончыў голам украінец Артём Старгародскі. Мусілі забіваць яшчэ адзін, але ў першым тайме таго не зрабілі. А ў другой палове ўжо было позна, бо рэй вялі госці. І праз 8 хвілін Дыяло добра прабіў пасля разыгранага кутняга. Гаспадары мусілі забіваць яшчэ тройчы, што выглядала хіба мала імаверным. І хутчэй госці маглі забіваць яшчэ, замены нічога не змянілі, а суддзя не прызначыў пенальці на карысць Віцебска. Агулам фіны ўпэўнена давялі гульню да нічыі, бо нават мінімальная параза выводзіла іх далей. Зрэшты, паказаўшы дома годную гульню, Віцебск скончыў свой выступ, згуляўшы ў нічыю 1-1, а няго ж далася ў знакі кепская гульня ў Суомі. Зрэшты, і фіны скончылі свой выступ у наступным раўндзе, мінімальна саступіўшы палякам. Аднак, іх гісторыя поспеху толькі пачыналася з таго часу, яны штогод атрымлівалі медалі ў чэмпіянаце і тройчы сталі чэмпіёнамі, а летась нарэшце выйшлі ў групавы этап лігі канферэнцый. Віцебскі ж клуб з таго часу паспеў вылецець у другі дывізіён і вярнуцца, а найвышэйшым дасягненнем стала 5-е месца ў 24-м, калі да Еўрокубкаў не хапіла 3 балаў. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце, калі ласка, каментар пад гэтым відэа. Ну а пакуль.